Рада вас вітаць, дарагія сябры, на тэлеканале «Беларусь-4 Брэст». Традыцыйна ў нядзелю мы сустракаемся ў Міністэрстве дзяцінства. Дарэчы, як праходзіць вашае лета? Ці бавіце вы час за актыўнымі гульнямі? Я вельмі спадзяюся, што так. І сёння будьце вельмі уважлівымі, бо разам з вами мы будзем разбірацца, дзе і як гуляць, каб лета прыносіла толькі радасць і было бяспечным. А дапамогуць нам сённяшнія міністры. Итак, сустракайте. Максим. Вітаю вас. Арина. Привітання. И Софья. Добрый вечер. Рада вас вітаць, дорогие министры, на пасяджэнні нашего Министерства дзяцінства. И адразу традыцыйна перадаю слово вам. Хто які министр сёння, сябры? Вероніка, магчыма, будзе здзіўлены сёння. Мы не ведаем, як гэта называецца, але сёння мы міністры адной накіраванасці. Мы міністры адпачынку. Я міністр летняга адпачынку. Я міністр бяспечнага адпачынку. Я міністр актыўнага адпачынку. Я сапраўды не ведаю, як гэта называецца, але давайте ў нашым Міністэрстве дзяцінства назовем гэта кабінетам міністраў дзіцячага адпачынку. Згодны, сябры? Згодны. Я таксама прапаную вам нешта новае, чаго ў Міністэрстве дзяцінства яшчэ пакуль не было. Итак, паважаныя міністры, шаноўныя тэлегледачы ў Міністэрстве дзяцінства, крыжаванка. Сябры, вы ведаеце, што такое крыжаванка? Так, ведаем. Крыжаванка – гэта гульня са словамі. У перакладзе гэта крыж і слова. А галоўнае правіла крыжаванкі – гэта тое, што кожная літара павінна запісвацца асобна ад астатніх у сваю клетку. Гэта інтэлектуальная гульня, якая дапамагае развіваць памяць, вучыць культуры мыслення, а таксама шукаць патрэбную інфармацыю. З дапамогай разгадвання крыжаванкі чалавек замацоўвае веды і эфектыўна запамінае матэрыял. Міністр Арына ведае, што такое крыжаванка? Так, ведаю. Я вельмі люблю разгадваць крыжаванкі. Яны бываюць розныя і на розныя тэмы. Напрыклад, спорт, здароўе, вучэбныя рэчы. Мне заўсёды хочацца адгадаць галоўнае слова. Это так цікава. Так, паважаныя міністры, гледачы, першае пытанне нашай крыжаванкі. Гэта слова 7 літар, месца вельмі небяспечнае для знаходжання дзяцей. Месца, дзе з'яўляюцца новыя дамы. Што гэта? Будоўля. Так, сапраўды, гэта будоўля. Слово нумар 2. Яна бывае гульнявая і спартыўная. Пляцоўка. Пляцоўка, так, хорам адказалі нашыя міністры. Спадзяюся, што і гледачы таксама. А зараз будзе вельмі складанае слово. Ну, калі адгадаеце, то добра, калі не, то я вам падкажу. Гэта народная, беларуская, дзіцячая гульня, звязана са скокамі. Хто-нибудь ведае, што такое? Карагод? Ну, не карагод, але ідэя добра. Я вам падкажу, гэта называецца падскокі. Вось ёсць такая народная дзіцячая гульня, падскокі. Так, а зараз слово, якое я мяркую, можа, нам Максим дапаможа адгадаць. Гэта актыўны від дзейнасці. Спорт? Спорт, правильно, спорт. Так, а зараз вельмі складанае пытанне. Будьце уважлівымі, міністры, гледачы. 4. 4 літары. Самы цёплы час года гэта што? Лето. Лето, правильно. Гэта я вас так трошки хацела падмануць, сказаць, што вельмі складанае пытанне. Так, а гэта час адпачынку дзяцей ад вучобы. Канікулы. Канікулы, правильно. І апошняе пытанне. Яны ёсць на дзіцячых пляцоўках, і на іх можна гойдацца. Арэлі. Арэлі, правильно. Разам з гледачамі вы адгадалі ўсю крыжаванку, а зараз глядзіце уважліва на экран. І якое галоўнае слово ў нас атрымалася? Бяспека. Правильно, гэта слово бяспека. Такое добрае слово атрымалася. Мы яго часта чуем. Дарослыя вельмі любяць паўтараць пра бяспеку. Чаму вы, дарослыя, так часта пра гэта паўтараеце? А мы, Арына, дарослыя, так часта пра гэта паўтараем, таму што мы вельмі любім вас, маленькіх і юных, вельмі вамі даражым. Мы не заўсёды бываем побач разам з вамі. І вельмі хочам, каб вашае жыццё было шчаслівым і бяспечным. Таму сёння ганаровы госць нашай праграмы – гэта старэйшы памочнік пракурора горада Брэста Малікава Марыя Мікалаевна. Сустракайце, сябры.
Вітаю вас, паважаныя ўдзельнікі пасяджэння, дарагія гледачы. І мы вас таксама вельмі рады вітаць у нашым міністэрстве дзяцінства. Я вельмі рада, што сёння мы зацікавіліся такімі важнымі пытаннямі бяспекі і ўпэўнена, што разам з такімі выдатнымі міністрамі і гледачамі мы абавязкова дасканала разбярэмся ў такіх важных пытаннях. Паважаны гость, я падрыхтавала відэа з сваёй любімай гульнявой пляцоўкі. Вераніка сказала, што вы дапаможаце разабрацца, ці бяспечная яна. Канешне, дапамагу. Але спачатку давайце разбярэмся, што такое бяспечная пляцоўка. Бяспечная пляцоўка – гэта спецыяльна ўсталяванае месца, дзе ўсе атракцыёны не пагражаюць здароўю і жыццю дзяцей. Я лічу, што бяспечная пляцоўка павінна быць не побач дарогі, атракцыёны павінны быць не побач фабрык. І калі на пляцоўцы зламаныя атракцыёны, не гуляйце там. Такая добрая парада ад нашага міністра, так, бяспечнага адпачынку. Марыя Мікалаевна, вы згодны з нашымі міністрамі? Згодна. Ну, ёсць нейкія пэўныя правілы і нарматывы, так, па якіх усталёўваюцца дзіцячыя пляцоўкі. Нічога выпадковага не бывае, так? Канешне, гэтыя нарматывы устаноўлены нормамі заканадаўства. Пракуратура таксама праводзіць праверкі як адкрытых дзіцячых пляцовак, так і закрытых. Мы аглядваем каруселі, арэлі, пясочніцы, месцы, дзе бавяць час нашыя дзеці і гуляюць у актыўныя гульні. Ну, а зараз мы выканаем просьбу нашага міністра Соф'і. Калі ласка, запрашаем вас паглядзець відэа, падрыхтаванае удзельніцай нашага пасяджэння. Калі ласка, сябры. Прывітанне, сябры! І сёння мы на маёй любімай гульнявой пляцоўцы. Што ж тут цікавага, спытаеце вы? Зараз усё пакажу! Тое, што яна весёлая, гэта зразумела. А ці бяспечная яна? Так, Софія, гэтая пляцоўка з'яўляецца бяспечнай. Там няма ні камянёў, ні цвікоў. Мяркую, што яна адпавядае нормам беларускага заканадаўства. Марыя Мікалаевна, скажыце, а як навучыцца разбірацца дзецям, дзе бяспечна, а дзе небяспечна, куды можна хадзіць гуляць, а куды, ну, вось проста катэгарычна нельга? Я запрашаю вас прыняць удзел у практыкаванні, дзе можна будзе адказаць на гэтыя пытанні. Ну, а мы, ў сваю чаргу, запрашаем вас, нашыя дарагія гледачы. Дарагія сябры, шаноўныя тэлегледачы, зараз з вами мы апынуліся ў імправізаваным гарадку міністэрства дзяцінства. Я вельмі спадзяюся на тое, што вы ўжо паспелі дастаць свае канструктары і дапамагаеце нашым юным міністрам ствараць такую прыгажосць. Марыя Мікалаевна, скажыце, калі ласка, а улетку нашыя дзеці з якімі аб'ектамі сутыкаюцца ў горадзе? З пачаткам летніх канікул у дзяцей з'яўляецца больш вольнага часу, калі яны прадстаўлены самі сабе. Але гэта можа прывесці да траўміравання і да іншых цяжкіх наступстваў. Таму вельмі важна памятаць асноўныя правілы паводзін дзяцей як на возеры, каля дарог, чыгуначных шляхоў, а не толькі дома. Я пабудавала будоўлю. Гэта кран, а гэта недабудаваны дом. Тут нават будаўнікі ёсць, так? Так. Ці можна тут знаходзіцца дзецям? Не. А з дарослымі? Не. Таксама нельга. У такіх месцах можна знаходзіцца толькі будаўнікам. Дзецям трэба гуляць на адкрытых пляцоўках бяспечных, а таксама ў месцах, якія адпавядаюць асноўным прынцыпам і нарматывам заканадаўства. А што будуе Соф'я? Я пабудавала набярэжную. Тут знаходзяцца караблі. Яшчэ я пабудавала агароджу, каб дзеці без кантроля не пабеглі ў ваду. Софія, як ты лічыш? Адна ты можаш прыйсці туды? Нельга, нават на пляж трэба прыходзіць з дарослымі. А калі без дарослых, з сябрамі, напрыклад, толькі з сябрамі. Нельга.
Дзецям трэба знаходзіцца разам з дарослымі ў абавязковую чаргу. На дзікіх пляжах адпачываць дзецям нават з дарослымі нельга. Гэта павінны быць спецыяльна адбудаваныя пляжы, на якіх дзеці могуць бавіць свой вольны час. Я будую дзіцячую пляцоўку, а побач з гэтай пляцоўкай знаходзіцца чыгунка і дарога. А ці можа знаходзіцца чыгунка і дарога каля дзіцячай пляцоўкі? Канешне, не, гэта вельмі небяспечна. Гэта горка. Побач атракцыён верталёцік. А ці правільна, што я агароджу пабудавала вакол пляцоўкі? Правільна, Арына, гэта дадатковая бяспека. Усё правільна наш міністр Арына зрабіла на пляцоўцы. З першага погляду, так, усё правільна. Нема ніякіх цвікоў, камянёў. Агароджа Так, агароджа ёсць. Правільна. Яшчэ б нарматывы паглядзець, ці адпавядаюць яны заканадаўству. Але мне здаецца, што ўсё правільна. У нас ёсць буслік на арэлі. Якія павінны быць арэлі? Арэлі павінны быць надзейныя. Яны павінны быць замацаваны, устойлівымі, каб не нанесці здароўю дзяцей некую шкоду. Ганаровы госць. Я вельмі люблю ўлетку гуляць у футбол. А дзе ў горадзе лепш пайграць? Для гэтага, Максім, у горадзе існуюць спецыяльныя спартыўныя пляцоўкі. Дарагія сябры, я вельмі спадзяюся на тое, што такое гульнявое і вельмі творчае практыкаванне дапамагло вам разабрацца, якія месцы ў горадзе ўлетку для гульняў дзяцей бяспечныя, а якія небяспечныя. Пасля праграмы мы абавязкова дабудуем свае гарадкі, а зараз нашае пасяджэнне працягваецца. Мне падаецца, што такое практыкаванне яно было карысным не толькі для юных жыхароў нашай вобласці, але таксама і для нас дарослых. Я таксама спадзяюся, што цяпер мы ўсе будзем памятаць, якія месцы мы можам назваць бяспечнымі, а якія небяспечнымі, да якіх нават нельга падыходзіць. Зараз мы з вами пагуляем у небяспечную, але вельмі цікавую гульню. Пайду, абыйду. Пасля таго, як убачыце фотаздымак, павінны адказаць на пытанне, ці пойдзеце вы туды гуляць, на такую гульнявую пляцоўку, ці наадварот, яе трэба абысці, бо яна вельмі небяспечная. І так, увага на экран. Першы фотаздымак. Ну што, паважаныя мае сябры, пойдзем мы на гульнявую пляцоўку, ці абыдзем з такой пясочніцы? Абыдзем. Абыду. І вы таксама не пойдзеце туды. Ну, толькі з праверкаю, да, можна хадзіць. Пракуратура, а чаму абыдзеце? Гэта небяспечнае месца. Пясочніца выглядае разваленай. І там Тырчаць цвікі. наступны фотаздымак, увага на экран, гэта гульнявая пляцоўка з горкай. Разглядайце уважліва, паважаныя міністры. Што скажаце? Абыду. Абыду, таксама не пойдзем мы туды гуляць, бо там Правильно. таксама небяспечная горка. І апошняе пытанне. Пойдзем, Пойдзем. далучымся да іх. Далучымся да гульняў. Выглядае бяспечна гэтая пляцоўка? Да. Дзякуй, сябры. Я лічу, што нашы міністры вельмі добра справіліся з такім практыкаваннем. Якія высновы зробім, сябры? Гуляць з сябрамі можна толькі на спецыяльна абсталяваных пляцоўках. Актыўны адпачынак дзяцей павінен праходзіць пад наглядам дарослых. Бяспечнае лета – гэта радасныя канікулы і актыўны адпачынак. Марыя Мікалаевна, калі ласка, азнаёмцеся. Ну і чакаем вашага подпісу, калі згодны. Я згодна. Ну а зараз Міністэрства дзяцінства ўсё гэта замацоўвае пячаткай, сябры. Такое вельмі важнае рашэнне мы з вами прынялі, і я дзякую кожнаму з вас за ўдзел у праграме. Дзякую за запрашэнне. Звяртаючыся да дарослых, нагадваю, што забеспячэнне бяспекі дзяцей гэта ў першую чаргу задача іх бацькоў. Таму арганізуйце вольны час вашых дзяцей, нагадвайце ім асноўныя правілы паводзін, як дома, так і на вуліцы, а таксама кантралюйце іх і месцазнаходжанне. Ну, а нашим самым маленьким юным жыхарам Брэсцкай вобласці яшчэ раз хочу нагадаць, што вашыя бацькі заўсёды павінны ведаць, дзе вы знаходзіцеся. Так што слухайце бацькоў дзеля сваёй бяспекі. На гэтым пасяджэнне Міністэрства дзяцінства завершана, але ж, сябры, наша праграма працягваецца, і мы вас чакаем на чытанку.
Дорогие сябры, сегодня мы много говорили про дзіцячыя пляцоўкі и, конечно, про арэлі. Арэлі – это один из галоўных символов дзяцінства и юнацтва. И сегодня мы разом с вами прочитаем верш «Юнацтва сінія арэлі», які написал наш беларускі паэт Геннадзь Бураўкін. І яны прыглушана рыпелі сярод старых кашлатых ліп. Мы, тыя сінія арэлі, зламаць нікому не далі б. Над імі гойдаліся далі, яны нам казкаю былі. І ў неба сінія ўзляталі, і ледзь краналіся зямлі. І як бы мы не пастарэлі, Няхай і летам, і зімой. Юнацтва сінія арэлі. Ляцяць між небам і зямлёй. Вось такі цудоўны верш напісаў Геннадзь Бураўкін. А я спадзяюся на тое, што лета вам будзе прыносіць толькі радасць і асалоду. Сустрэнемся традыцыйна роўна праз тыдзень на тэлеканале «Беларусь 4 Брэст» у Міністэрстве дзяцінства. Да сустрэчы!